Христос воскрес! Такую заповедь я атрымаў ад Айца майго, сказаў сёння Езус. Якую заповедь? Заповедь так любить, что жыццё сваё отдать за своих овечек. Езус кажа, што ніхто не адбірае яго ў мяне жыцця. Я сам отдаю яго. Езус добровольно, браты и сестры, пошел на крыжовую смерть. И он не заслуговывал на смерть. Нават праз наступствы граху, калі кожны з нас, як грэшны чалавек, прыходзячы ў гэты свет, як наступства граху, мы павінны перажыць смерць. Это наступства граху. А Езус быў нявінны, безгрэшны. Нават па сваёй прыродзе Езус ужо не заслугоўваў на смерць, таму што быў праведны, быў чысты, он не меў граху. Але аддаў жыццё. Што-то за зварот такі нелагічны. Тобто, навошта аддаваць жыццё, калі ты не заслугоўваеш на гэта? У людскім разуменні гэта абсурдна, не? Але Езус сёння кажа пра тое, што ён мае ўладу на гэта, што Отец яму даў эту заповедь. Даў эту магчымасць, даў эту ўладу. Аддаць жыццё і ўзяць яго. Будучы Божым Сынам, Езус мае эту ўладу добровольно ахвяраваць у сваёй людской прыродзе, а ў чалавечай прыродзе жыццё, каб потым моцаю свайго боства гэта жыццё аднавіць, уваскрэсіць. І так Езус зрабіў. Пасля крыжовай смерці, на которую пашоў добровольно, Езус вяртаецца да жыцця. И, мои дорогие, вот это наш пастор. Езус называе себя добрым пастырам, які аддае жыццё за своих овечек. Мы ведаем, что аналогия пастора и овечек это мы и Езус. Овечки это мы. Езус наш пастор. И касцёл в эту неделю переживае менавіта гэтую правду. Мы хочам сегодня поглядзець на нашага пастора. Мы хочам сёння яшчэ больш звязаць наш жыццёвы лёс з ім, зразумець, што найлепшага пастора мы ніколі не атрымаем. Таму што святы Пётр у сённяшняй пропаведзі, чытаем у кнігі Дзеяў апосталаў, нагадвае пра гэта. Ён камень, які стаўся галавой вугла. А казаўшы гэта правадырам народу і старэйшынам, кажа, вы яго адкінулі. Ён камень вугла, а вы яго адкінулі. Але Бог уваскрэсіў яго з мёртвых, і няма у кім іншым збаўлення. Няма. Абнаўленне чалавечай прыроды, аднаўлення і аздараўлення з граху, з наступстваў граху, а перадусім аднаўленне жыцця чалавечага да вечнага жыцця дадзена Божаму Сыну. Ніякія навукоўцы, ніякія прафесара, ніякія, ведаеце, чалавечыя разумы не здольныя гэтую таямніцу чалавечага жыцця не толькі аднавіць да вечнага, але яны не могуць яе раскрыць. Па сённяшні дзень навукоўцы разводзіць рукамі над усей таямніцай жыцця чалавека. Як чалавек жыве, як функцыянуе, насколькі это складаная істота чалавек, таму што створаны на образ Бога. І таму вельмі важна, каб мы, як Божыя дзеці, як мы авечкі Христовыя, усведамлялі сабе, насколькі мы павінны трымацца пастора, насколькі павінны не адыходзіць ад яго, бо пагражае небяспека. Зараз пра гэта скажу.
Усвідомляємо собі кожним разом, нема іншого ім'я під небом. Не дадено просто людям іншого ім'я. Нема іншого ім'я, як тільки Ісус Христос, у яким могли би ми отримати збавлення. Простей кажучи, вернуться у рай і бути у домі Отця ми можемо тільки у Христі. У інших моментах Евангелия Иисус называет себе брамой овечек. Брамой, что мы уходим праз браму. Ён есть брама у Царства Божие. Але ми повинні усвідомляти собі погрозу. Глядите, у сьогоднішній таку ось аналогію, яку Ісус приводить, да, про себе як пастора, про Божий народ як овечок, і він каже так. Наймітині пастор, якому не належать овечки, коли бачить, що приходить вовк, кидає овечок і утікає, а вовк хапає і розганяє їх. Этот образ нам знайомый. Мы с детьми сегодня судовно разважали. Я пытался у деток, дети, кто погрожает овечкам? Мне сразу сказали, волк. Волк, нет? Альбо коли овечки пасутся в горах и близко пустыни, кто им погрожает? Лев. Той, кто может разодрать овечку, знищить, скалечить ее. Нет? Что сказано в Писании? Дьявол, як лев, рычачи, кружить, как пожрать кого-нибудь. Дьявол неспинно, як лев, кружить, как знищить Божих овечок. Это вельми важная думка. Кольки сегодня Божьих детей, кольки сегодня христианов попали под уладу этого льва, вовка, дьявола. Чому? Бо отдалились от пастора. Перестали чуть его голос, перестали отчувать его кроки. Самое главное, отдалились от любові пастора. Ми повинні вельми моцно, брати і сестри, триматися Христа. Тому що злий дух, він кружить, він може підманути нас, він може нас знищити, він може причинити нам шмат терпіння, він може скалечити нас. І так він робить. Коли ми тримаємося пастора, то ми в безпеці. Поглядите, Ісус, ось в этом образе, есть такий образ, ми його добре ведаємо, коли Ісус несе на своїх плечах, да, овечку зраненную. Поглядите, хто, як не Ісус, готовий підтримати любого грешника? Хто, як не Ісус, готовий оздоровити любые рани? Нема такого лікаря, окроме Иисуса, который готов как раз таки вылечить все раны, которые абсолютно человек не здольный сделать. Вы видите, что окромя всех наших хвороб, физичных, психичных, да, у нас есть множество ранов души, які оздоровить може тільки Ісус, ніхто інший. Ни хирург, ни терапевт, ни психотерапевт, але только Иисус. Потому что раны души, они недоступны человечей руце. Духовные раны оздоровляет Иисус. Иисус, поднимая, видите, з руин человека. З руин. За 20 годов святарства я бачив різні ситуації, коли чоловік справді був руїною. Ни медики, ни целители, ни оздоровители, никто не здолав поднять человека так, як поднимає Ісус. Бо Він добрий пастор. І Він взяв на себе усі терпіння, усі рани чоловічства. І Він надав сенс нашому терпінню, як ми розважали з вами це у Велику П'ятницю. Ісус дає сенс терпіння.
І калі мы ўваходзім з Езусам у нашыя цярпенні і аддаём Езусу нашыя раны, мы аздараўляемся, таму што Езус мае ўладу аддаць жыццё і ўзяць яго. Это містычныя духоўныя працэсы, якія абсалютна не здольныя эмпірызму. Яны не паддаюцца даследаванню людскому. Ты можаш перажыць гэта толькі як плён шчасця, супакою, радасці і жыцця. Людзі пры сустрэчы з жывым Христом уваскросным, яны пачынаюць жыць, яны пачынаюць функцыянаваць інакш, яны пачынаюць любіць, яны пачынаюць бачыць інакш, чуць інакш. Усё ў чалавеку ўнутры мяняецца, калі ён сустракае Езуса ўваскросла. Езус жывы. І толькі ў імя Езуса, толькі ў імя Езуса знішчаецца зло і аздараўляюцца раны чалавека. Гэтым хачу сёння з вамі дзяліцца ў нядзелю добрага пастыра, каб мы разумелі, што мы не можам аддаляцца ад Езуса, мы павінны прыбліжацца да Яго. Адчуй сябе вось гэтай Божай авечкай, быць можа, скалечанай, зраненай, которая патрабуе, каб Езус узяў на свае плечы, прытуліў да сэрца і нёс. Паддайся тэрапіі для Езуса. Паддайся тэрапіі для Езуса. Езус гатовы лячыць твае раны. Езус гатовы цябе уваскрашаць унутры. Ты мог жыць. Паглядзіце, сколькі людзей сёння знаходзіцца сапраўды ў такім стане дэпрэсійным, у стане смутным, калі у масках, асабліва зараз такое відочна, толькі вочы відаць чалавека, не? Калі углядацца ў вочы людскія, сколькі там болі, сколькі там цярпення, сколькі там расчаравання, сколькі там усялякага болю ўнутры. Да? А мы ведаем, што вочы – гэта люстэрка душы. Таму, дарагія мае, трымайцеся Езуса. Не аддаляйцеся ад Яго, бо помніце, што д'ябал як леў рычыць, каб сажраць, каб знішчыць, каб скалечыць, каб адвесці Божую авечку ад пастара. І нават такі образ устае мне перад вачыма, вось разумееце, як Езус, як нават у сённяшняй малітве, умшальнай, да, былі такія словы, што Езус, увайшоўшы як пастыр, да, увайшоўшы як пастыр, вядзе нас за сабою валадарства Божае. Уявіце сабе той образ, што Езус як пастыр, да, вось з такім пастаралам, да, з такой ляскай пастырскай, ён ідзе з харугвею васкрашэння, да, і за ім авечачкі ідуць у Божае валадарства. І мы за ім дрып-дрып-дрып-дрып ідзём. Так ёсць. Езус нас вядзе за сабой. Усё прамінае, мае хорошыя, усё прамінае. Ты вялікія прарокі, да, якія абяцаюць людзям многае сёння, якія абяцаюць людзям аздараўленне, якія абяцаюць людзям будучыню, якія абяцаюць людзям рай на зямлі. Мы ўсе разумеем, што гэта пустыя словы, якія за сабой нічога не маюць. А Езус, узяўшы на сябе смерць і ўваскрасенне, вядзе за сабой душы і вядзе іх у рай. Таму трымайцеся, пастара. Христос уваскрос.